Вітаю, шановне господарство. З вами по-ранейшему Алексей Блажевич. По-ранейшему я в Польше, в городе Лодзь. І напередодні ось цих політичних, в кавычках, да, в косочках, напередодні гэтай палітычнай падзеі выборы ў Координаційную раду, вырашыў вярнуцца з такой рубрикай, як монолог. Ужо зрабіў некалькі артыкулаў в блоге беларусаў. Хто падпісаны, той мог пачытаць. Спасылачка будзе ў апісанні. І вось паразважаць, выказацца наконт гэтай координацыйнай рады. Зрабіў маленькія тэзісы, поэтому буду адцягваць сваю увагу на гэтыя тэзісы, на запіскі, на нататкі. І з чаго пачнем? Давайте спачатку разберемся, што такое Координацыйная рада. Для гэтага дастаткова зайсці на сайт Координацыйнай рады, паглядзець там статут і пачытаць яго. Чытаць вельмі цяжка, вельмі складана, вельмі незразумела. Раза 2 ці 3 я яго чытаў і ледзь-ледзь зразумеў. Хто-то скажа, што дурасць нейкая, можна зразумець з першага разу. Мне было складана чытаць тую лухту, якая там напісана. Читаем, значит, что такое Координацыйная рада. И в статуте написано, что Координацыйная рада з'яўляецца прадстаўнічым органам, прадстаўніком, значит, демократичных сил и некоммерційных организаций и розных об'єднань белорусов. Нигде не написано, что Координацыйная рада з'яўляецца прадстаўнічым органам белорусов. Згадваецца, что чалец Координацыйнай рады можа прадстаўляць інтарэсы беларусаў, либо беларуса, які там да яго звярнуўся. Гэта описано прям там где-то далёка-далёка ўнізе, не в самом пачатку, не в описании, что такое Координацыйная рада, а там, где абавязки чальцоў, сябраў Координацыйнай рады. І сыходзячы з гэтага моманту, што Координацыйная рада не з'яўляецца прадстаўнічым органам беларусаў, у нас, по ідэі, павінна ўзнікнуць пытанне, а для чаго яна нам тады патрэбна, гэта першае. І чаму беларусы маюць права і абавязак галасаваць. Чаму патрэбна нам Координацыйная рада, якая не прадстаўляе беларусаў? Вельмі цікавае пытанне, на які у мяне, напрыклад, няма адказу. Адзіны толькі момант, што, наколькі я разумею, гэта больш, скажем так, статусны орган будзе для чалавека, які там будзе прысутнічаць в Координацыйнай радзе. То есть у чалавека з'яўляецца нейкі статуснасць, он в Координацыйнай радзе. І для беларусаў он атрымліваецца зусім не патрэбен. І тут на пытанне, чаму беларусы маюць права і абавязак галасаваць, калі гэта не орган, прадстаўляючы беларусаў, узнікае такое ж самае пытанне, да? Чаму беларусы маюць права? Яны, наверное, маюць права, таму што ім даюць і запрашаюць на гэтае галасаванне, на прыняцце ў выбарах гэтых, удзел на прыняцце ў гэтых выбарах. И как бы и все. То есть, больше я не бачу никаких таких вот, это самое, как бы это так сказать, причин, да, откуль могут узняться гэтыя права, откуль может узяться гэты абавязак, калі Координацыйная рада к беларусам вообще не мае ніякага дачынення. И тут же узнікае момант, калі у беларуса ёсць права галасаваць за чальцоў Координацыйнай рады, абраць сябраў Координацыйнай рады, то пазней у яго, по ідэі, павінен узнікнуць і абавязак нейкі. То есть абавязак, не ведаю, які можна
узнагародзіць беларуса якім-небудзь абавязкам, падтрымліваць гэту каардынацыйную раду, можа быць нават падтрымліваць фінансамі, так, ну як мінімум маральна. Да, і падтрымка, да, я прыняў удзел у галасаванні каардынацыйную раду, я іх падтрымліваю. Что за орган такі? Он представляе цябе? Не? Ну, а что ты голосовал? І акрамя абавязкаў ёсць яшчэ і адказнасць за свае дзеянні. То бок мы не будзем кранацца той часткі тэрыторыі пад назвай Рэспубліка Беларусь, дзе адбываюцца незразумелыя моманты і дзе ёсць, скажем, такі момант, калі не да закону. А давайте возьмем такі момант, што калі-небудзь пройдзе час і чалавека, які галасаваў за чальцоў, за сяброў каардынацыйную раду, запытаюцца: вот ты галасаваў, ты распавядаў пра гэтых чальцоў, так? Адказвай зараз на пытанне нам, адказвай, чаму ты гэта зрабіла, адказвай, маральная адказнасць як мінімум будзе. Чаму яна можа ўзнікнуць, маральная адказнасць? Аб гэтым трэба пагутарыць асобна, таму што ўжо год з лішнім другі склад каардынацыйнай рады дзейнічае, і пасля таго, як іх тэрмін скончыўся, яны не спынілі, яны не спынілі сваю дзейнасць, яны самі вырашылі і самі працягнулі гэтую дзейнасць. То есть самадуры аказаліся. І яшчэ такі момант, дзе быў зроблены які-небудзь адказ, што яны зрабілі за гэты год. То есть справаздачы не было як такавой. Наколькі я памятаю. І што будзе далей? Закончыцца іх тэрмін, абяруць трэці склад, да? Ці будзе справаздача пазней потым? І тут узнікае пытанне, калі не будзе справаздачы, или калі няма справаздачы до момента галасавання, каб паказаць, што каардынацыйная рада дзейнічала, што у нее такія дасягненні, гэта было бы стимулированием беларусам для того, каб прыняць удзел у галасаванні. Но гэтага няма. І узнікае пытанне, для чаго? Для чаго беларусам? Для чаго беларусам галасаваць тады? Калі каардынацыйная рада нічога не робіць, ствараюцца там нейкія камісіі, хто сачыў там за навінамі, там што-то они там внутри сродкі гутарыць, і все. Значит, пераходзім да наступнага моманту. Адбылася у выходныя, у нядзелю, это 19 число, 19 траўня, адбылася канферэнцыя, дзе прысутнічалі все 12 спісаў. Это асобны момант. Все 12 спісаў, якія прадстаўлялі свае праграмы, распавядалі, што яны як будуць дзейнічаць, адказвалі на пытанні. І з гэтых размоў в самым канцы задавалі пытанні. І калі каму цікава будзе, спасылачку не буду скидывать, вы перайдзіце на канал, телеграм-канал альбо YouTube канал і паслухайце, якія былі адказы на пытанні. Это там апошняя гадзіна, там апошнія 30-40 хвілін трансляцыі. І падчас гэтых адказаў выявіўся такі момант, што будзе змяняцца статут каардынацыйнай рады. То бок, глядзіце, быў першы склад каардынацыйнай рады, які быў зроблены так ад балды. Ціхановская подумала, заклікала, людзі ўвайшлі ў каардынацыйную раду. А другі склад каардынацыйнай рады таксама складаўся ад балды, так набралі людзей, адкуда-то невядома па якім крытэрыям абіралі.
і склаўся другі склад. Вот. Тоже по самодурству. Яны написали ажно статут Координаційної Рады. Или переписали, или написали новый статут. И зараз же мы, атрымліваецца, павінны галасаваць за будучых сябраў Координаційнай Рады з іхнімі праграмамі, з іхнімі ідэямі, так, і яны будуць перапісваць статут. Они ўжо зараз кажуць, што мы будзем перапісваць статут адносна у них, а яны могуць напісаць там все, што заўгодна. Яны не будуць хутчэй за ўсё, што яны не будуць консультироваться, да, консультация, да, консультироваться с белорусами, то есть запытываться, что за орган Координаційная Рада. Ну, хутчэй за ўсё, што будзе точно так же, як і мінулы раз. Якая адказнасць, якія абавязкі, якія ўзаемадзеянні, якія паўнамоцтвы, для чаго яны створаны. То есть самі па сабе напішуць і будуць уже там вырашаць. Вось, так. Змяненне статута. То бок мы павінны абраць людзей у арганізацыю, у якой яны самі створаць статут потым. Ну, гэта вельмі дзіўна. Калі вы памятаеце, то быў такі сход, дзе я быў сябрам гэтага схода. Там статут перапісваўся 3 разы. Наколькі я памятаю. 3 разы за год перапісвалі статут. То тое не падабалася чальцам, то тое чальцам не падабаецца, то тое чальцам не падабаецца. Ось. А ўсё ад таго, што з самага пачатку статута не было. Калі б быў статут, і людзі бы прыходзілі на зразумелыя пазіцыі, на зразумелыя паўнамоцтвы, са зразумелымі дзеяннямі, якіх ад іх патрабуюць, і функцыяналам, то было б намного прасцей. Зараз нам адразу кажуць, што все перапішуць. Либо частку перапішуць, либо будуць папраўляць. Вот. І тут вот зноў-такі вяртаемся да адказнасці, да, калі перапішуць статут, мы не ведаем, якая будзе перад беларусамі адказнасць у чальцоў Координаційнай Рады. Мы не ведаем, якая адказнасць у чальцоў Координаційнай Рады зараз перад беларусамі, бо год прайшоў, тэрмін іх паўнамоцтваў закончыўся. То есть их никто не контролює. Самі по собі, самі взяли і вирішили. Вот. І потім ще вони кажуть, ну, а хто може вирішити, окрім нас? Вот. Точно так же тут. Отказність перед білорусами у Координаційної Ради, яка буде усталявана, ці буде вона. Вот. То есть белорусы повинны проголосовать за Координаційную Раду, а что там далее будет, ну, там побачим, да. Вот. И такий момент, сам процесс голосования. Он незразумелый, ну, для меня. Я не ведаю, як для большасці белорусов, я упевнений, что так само. Он складаный процесс. Там какие-то отсотки подлічваюцца, там еще что-то, какие-то функции, формулы. И яшчэ такі момент, что ён праводзіцца праз нейкі дадатак на телефоне. Вот. Я ведаю, что, да и вы, наверное, будете ведаць, калі пагугліць, калі почитать, что есть интерактивное голосование, да, якія праводзяцца на інтэрнэт-платформах, і хутчэй за ўсё, што там не трэба ніякіх, скажем так, дадаткаў на тэлефоне. Вот. Тут узнікае пытанне бяспекі, да? То есть людзі, якія знаходзяцца ў Беларусі, альбо ездзяць на Беларусь, альбо неяк могут быть, как бы, не жадать быть у небяспецы, да, жадать быть у бяспецы. Вот. То есть якая бяспека? Стваральнікі дадатка зацвярджаюць, што бяспека добрая і все будзе добра.
Вось. Ну, як там будзе на самой справе, мы не ведаем, таму што ўжо ведаем, што слілі спісы чорнай кнігі Беларусі, там еще штосьці. І адказныя за тое, што это адбылася, ніхто не панёс ніякага пакарання. А яшчэ самы цікавы момант ва ўсей гэтай гісторыі, што, напрыклад, такія людзі, как Цыпкала, там Балкунец, тот же Усов и тот же Поздняк с Вольной Беларусью, да, ну, не ведаю кого еще, наверное, больше, ну, другие оппозиционные, скажем так, представники оппозиции Тихановской, да, вот. Они кажут, что никто не понес адказнасць. Но что яны сами зрабілі для того, каб хтосьці понес адказнасць? То есть никто не написал у Литву альбо в Польшу заяву аб тым, каб прыцягнуць того ж самого Франака Вячорку да адказнасці за сліў. Таксама і тут, калі вдруг сольюцца дадзеныя, мы ж не ведаем, может где-то там кто-то, які-то крот каля Лібера сидзіць, працуе и сцёгвае всю информацию, может сцёгнуць всю информацию. Вот. Мы же не ведаем. И может быть, якая будет адказнасць? Что будет с тем человеком, які распрацаваў гэты дадатак? Что будет с тем человеком, які казаў, что голосуйте, прымайце удзел, пампуйте? Никто не отказывает и не откажет, потому что трэба взять на себе отказность. Вот, значит, незразумелый складаны процесс голосования. Глядите, створено 12 списов. У патрабаванні были якія? У спісе павінна быць не менее 10 человек, ну и колькасць удзельнікаў спіса не абмяжоўвалася. То бок я разумею, калі б спісы якія-небудзь ствараліся по 10 человек, да? Каб не дыскрымінаваць адзін са спісаў. Но так атрымліваецца, напрыклад, спіс нумар 1, я не ведаю, хто, вот, як он называется и что там прадстаўляе гэты спіс, хто там лідар гэтага спіса. Спіс нумар 1, там, напрыклад, 15 человек. У спісе нумар 2 там 12 человек. У спісе нумар 3 20, ну и так разнобой, да, 12 списов. Всего набралася каля 200 человек, по-моему, там. На 100 месцаў. Там, я как-то разлічваў, атрымалася 2 с лишним человека на одно место. То бок 50% спісаў будзе адбракавана. Вот. Значит, прапануецца, что калі вы заходите в гэты дадатак и голосуете, то вы не можете проголосовать за какого-нибудь удзельніка спіса. То есть вы павінны азнаёміцца со спісамі. В спісе, напрыклад, будзе прысутнічаць, ну, Вася Пупкин, мы все ведаем Васю Пупкина. А вот, скажем так, Почекуна, вот, будет в одном из список Почекун. Он будет там, скажем так, 13-м. Спис номер, скажем, 10. И он в списе будет 13-м. И вы жадаете проголосовать за Почекуна. Но за Почекуна вы не можете проголосовать. Вы можете проголосовать только за спис. И, например, за Почекуна проголосовала дастаткова колькасць людей. То есть умова якая, каб спіс прайшоў далей, каб прайшоў на выборы, да, далей, каб спіс быў абраны, увайшоў у координацыйную раду, ён павінен набраць что-то там более 3% от усіх голосов. То есть 100 человек проголосовало, да, 3 человека проголосовало за спис, там где Почекун, какой он у нас, 10-й. Вот. 3 человека проголосовало за Почекуна, вот. И
гэты спіс праходзіць Координацыйную раду. Но пачакунтаў у гэтым спісе 13, і мы не ведаем, людзі галасавалі за Пачакуна ці не за Пачакуна. И из этого списка, например, проходит только 2 человека. То есть, кто под номером 1 и кто под номером 2. А Пачакун не проходит. А мы же голосовали за Пачакуна. Як так-то? Где тут демократия? Где тут можливость обрать того человека, яким будет проходить у Координаційну раду, скажем так, вашим кандидатам, делегатам, за якого вы проголосовали. Отрымливается, вы не можете проголосовать за конкретного человека, за якого вы жадаете. Вы можете проголосовать только за список. Там некая формула, и она увеличивается. С этим усім можно ознакомиться на сайте Координаційної ради. Вот, коли жадаете, знакомьтесь. Но я знакомиться не буду. Так. Еще такий момент. Списи и статут Координаційної ради. Теперешний статут Координаційної ради несе один такий пункт, что чалец кабинета Светланы Тихановской, или как он называется, кабинета Беларуси, там как, кабинета, вот, демократичных сил, это связано с Светланой Тихановской. То есть чалец кабинета не может быть чальцом Координаційної ради. Но что мы бачим, 2 списа, в 2 списах присутнічають чальцы кабинета. Это спис Латушки и спис Ковшик. Вот. Не ведаю, какие по номерам. Ну, Ковшик я ведаю, який номер. Не буду казать, каб не рекламовать. Вот. И поэтому это уже как вот комиссия, да, это уже атрымліваецца парушэнне статута, які зараз ёсць. Як камісія разглядала гэтыя паперкі і як дапусціла 2 чальцоў кабінета у галасаванні. Ось так. Атрымліваецца, нам усім казалі, што мы беларусы, мы змагаемся за законность, мы жадаем, каб было все по закону. Мы же вот выходили в 2020 году протестовать супраць режиму, супраць беззакония. Вот. И тыя законы, якія написаны дэмакратычнай супольнасцю, яны ж дэмакратычнай супольнасцю і парушаюцца. Якая розніца паміж супольнасцю Лукашенко і кампанія і супольнасцю Тихановскай і кампанії? Атрымліваецца ніякай. І пасля гэтага беларусы павінны галасаваць за чальцоў Координаційную раду, прымаць удзел. Яшчэ адзін момант, гэта вам дэмакратычнасці, да? Калі мы галасуем за кандидата ў парламент, за прэзідэнта, ёсць кворум. А что такое кворум? Это минимальная колькасць голосов, якія павінны прыняць удзел у выборах. У Координаційную раду такога няма. Такога няма, і я пачуў тэзу, што при выборы мясцовых депутатаў у Беларусі няма кворума. То бок прыйшло 2 человека проголосовать за депутатов мясцовых. Выборы состоялись. И так и тут. Пришло. Этих 200 человек, которые зарегистрировались в списках, проголосовали. Значит, выборы состоялись. То есть сами за себя проголосовали за свои списки. И выборы состоялись. Вот это показчик демократичности, законности. За это вот белорусы змагались. Вот. Ну и давайте подведем выники. Уже 25 хвилин я тут моноложу, да. Выники голосовать альбо не голосовать. Я скажу так, что
не буду нікога заклікаць галасаваць альбо не галасаваць. Я скажу так, што я прымаць удзел у гэтым спектаклі не буду. А прымаць вам удзел альбо не прымаць вам удзел у гэтым спектаклі вырашаць вам. Ну, а на гэтым все. Спадзяюся, хопіць у мяне сіл, і мы сустрэнемся з вами в маналоге яшчэ раз, альбо, можа быць, у якім-небудзь дыялоге, альбо, можа быць, в якіх-небудзь дэбатах. І кожны з вас сможа паўдзельнічаць у гэтых падзеях. Ну, а на гэтым, наверное, закончу. Вам всяго найлепшага, упэўненасці ў будучыні, упэўненасці ў сабе. Пакуль.